Усіх вітаю на віпасана медитації. Сядьмо зручно, спина прямая, заплющим очі. Отпустим напруження. Нехай тіло буде розслаблене. Дозволім собі хоча б 10 хвилин нічого не робити. Тільки назирати. Ми починаємо з назирання за диханням. Уважливо назираємо за своїм натуральним диханням. Не стараємося дихати неяк по-особливому, не зміняємо дихання. Просто дишимо так, як дихається. І сочим за всіми відчуваннями, які відбуваються у трьохкутнику ноздрів і вуснов. Фокусуемся тільки на гэтым маленькім лапіку цела. Адчуванні могуць быць прыемныя, непрыемныя, нейтральныя, а можа наогул не быць адчуванняў. Галоўнае, што мы назіраем за імі. Мы можам заўважаць, як адчуванні ўзнікаюць і знікаюць. Змяняюць адно. Ні адно з іх не доўжыцца вечна. Кожнае з іх скончваецца рана ці позна. Цяпер пераходзім да іншых частак цела. Будзем рухацца зверху ўніз ад макушкі да пальцаў ног. Пачынаем з макушкі галавы. Сочым за адчуваннямі ў гэтай частцы цела. Там можа быць цёпла альбо халодна. Мы можам адчуваць сказытанне, расслабленасць, альбо не адчуваць нічога. Проста назіраем. Не жадаем нічога асаблівага, не чакаем нічога асаблівага і нічога не адштурхоўваем. Любое адчуванне – гэта нармальна. Гэта тое, што нам патрэбна. Цяпер як сканерам пойдзем павольна ўніз. На лоб і затылак. Бровы. Вочы. Шчокі і нос. Вушы.
вусны, падбароддзе. Фіксуем любыя адчуванні. Прыемныя, непрыемныя ці нейтральныя. Ідзем па шыі зверху ўніз. І пераходзім на лапаткі. Сочым за адчуваннямі на спіне. Паясніцы. Ніжняй частцы спіны. Цяпер вяртаемся наверх да плечаў. І скануем адчуванні ў правым і левым плячах. Спускаемся ніжэй да локцяў. Прасоўваемся да кісцяў. І нарэшце да пальцаў на руках. Вяртаемся наверх да шыі і пачынаем сканаваць адчуванні ў вобласці грудзей. Жывата. І ніжэй да бёдраў. Цяпер пачынаем сканаваць ногі. Ад бёдраў сантыметр за сантыметрам прасоўваемся да каленяў. Стараемся злавіць адчуванне, нават самыя незаўважныя. Ад каленяў пераходзім да голеняў. Стопаў. І нарэшце да пальцаў ног. Што б мы не адчувалі, прыемнае, непрыемнае ці нейтральнае, проста вучымся назіраць. Без прывязанасці, без агіды. Усё змяняецца. Усё нараджаецца і знікае. І мы вучымся бачыць рэальнасць такой, якая яна ёсць. Зменлівай і непастаяннай. Зараз паступова звяртаем увагу на дыханне. Зробім некалькі глыбокіх удыхаў і выдыхаў. І калі будзем гатовыя, павольна адкрыем вочы. Усміхнемся сабе, мы толькі што зрабілі штосьці вельмі каштоўнае для сябе.